Пахвалёны Jesús Христос. Вітаю ўсіх вас на чарговай нашай лекцыі. І мы пачынаем 6 раздзел Евангелія ад Матвея. 6 раздзел, найперш вершы 1-6. Глядзіце, не чыніце справядлівасці вашай перад людзьмі, каб яны бачылі, інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая. Каб міласціна твая была патаемнай, і твой Айцец, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Это быў 4 верш, і на гэтым пакуль што спынімся. Цікава, у першым версе мы чуем у беларускім перакладзе «Глядзіце, не чыніце справядлівасці вашай». Гэтая версія справядлівасці, гэтае слово ўжываецца у многіх тэкстах, которые ўжывае касцёл заходні. Альбо пратэстанцкая царква часта, альбо каталіцкі касцёл. І ў многіх рукапісах ўжываецца паняцце справядлівасці. Славянская традыцыя ўжывае тут слово «міласціна». І таму, хто з вас мае Біблію на рускай мове, там будзе напісана «Глядзіце, не чыніце міласціны», міластыні. І адкуль такая розніца ўзнікла? Вялікая верагоднасць, што ўсё-такі ў арыгінале павінна быць справядлівасць. Таму што ў 5 раздзеле некалькі разоў гучыць матыў справядлівасці. І ведаем, што ўвогуле падзел Бібліі на раздзелы, на вершы, гэта намнога пазнейшы падзел для таго, каб зручней было чытаць. Габрэі, і зрэшты, як пісалі ў грэцкай мове, яны не рабілі гэтых падзелаў. І таму часам невядома той ці іншы сказ да якой тэмы адносіцца, ці которая ўжо прагучала, ці которая будзе гучаць яшчэ. І менавіта таму ёсць верагоднасць, што вось гэта першы сказ «Глядзіце, не чыніце справядлівасці вашай перад людзьмі, каб яны бачылі», што гэты сказ яшчэ можа адносіцца да 5 раздзела, дзе гучала тэма «Глядзіце, каб справядлівасць вашая не была як справядлівасць фарысеяў-кніжнікаў». Там гучыць такі матыў. Яшчэ другая версія, чаму ўсё-такі магчыма ідзе размова пра справядлівасць, як бы гэты першы верш усядно як абагульняе тое, што будзе далей гучаць. Далей пан Езус будзе казаць пра практыку міластыні, пасля пра практыку малітвы і пасля прагучыць тэма паста. Як бы гэтыя 3 вядомыя хрысціянскія практыкі, для габрэяў таксама вядомыя, як бы яны абагульняюцца гэтым паняццем справядлівасць. Гэта версія, чаму ўсё-такі слова справядлівасць ужывалася. І ў многіх рукапісах старажытных Евангелія ад Матвея там ідзе справядлівасць. Аднак тыя, хто перапісваў Святое Пісанне, ёсць верагоднасць, версія, што яны замянілі слова справядлівасць на міластыню, таму што далей гучыць тэма міластыні. У прынцыпе, для нас это не важна, проста вам тлумачу, не настолькі важна, просто тлумачу, каб не здзівіліся, што ў розных бібліях па-рознаму ўжываецца. Сэнс мае і тое, і другое. Вось, але больш тут ужо акунацца не будзем у гэтую тэму, так трошку, каб мы проста не здзіўляліся. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. І пасля мы ў 4 вершы чуем, калі міласціна твоя была, каб міласціна твоя была патаемнай, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Ідзе гаворка пра ўзнагароду, якую атрымаем ад Айца нябеснага, і Христос не ўдакладняе, якая ўзнагарода. Ці гэта будзе ў будучым жыцці,
у Царстве Божым, пасля смерти нашай, ці ўжо Гасподзь узнагародзіць нас у гэтым жыцці, і мы хоць нейкі там адсотак будзем адчуваць гэтай Божай узнагароды. Таму тут можна толькі дадумвацца, скарэй за ўсё размова ідзе і пра узнагароду ў гэтым жыцці, і ў Царстве Божым таксама. Але таксама варта звярнуць увагі, што Гасподзь гаворыць нам пра ўзнагароду. Гэтае пытанне Петра, которое ў іншым месцы прагучыць, дзе Пётр кажа: «Господі, мы ўсё пакінулі, мы пайшлі за табою, што мы за гэта атрымаем?» Нашай катэгорыяй мышлення, хрысціянскага, адразу хацелася б сказаць: «О, які Пётр, ужо хочаш ты нешта за гэта атрымаць». Да, як бы ўсё адно, нешта ён ненармальнае просіць. Христос не здзівіўся гэтаму пытанню Петра. Ён сказаў: «Да, той, хто дзеля мяне і дзеля Евангелія пакінуў бацькоў, бацьку, маці, палі, багацці, родных, той атрымае больш і ў будучым, і ў гэтым жыцці». Так адказвае Христос. Цікава, каб мы гэты матыў, хочацца трошку акцэнтаваць гэта, каб гэты матыў узнагароды Божай, каб мы пра яго не забываліся, што за нашу веру, ахвярнасць мы не павінны, канешне, чакаць, што нам Бог канкрэтна дасць. Але ўсё-такі Гасподзь узнагароджвае сваіх за іхныя рызыку, за ахвярнасць, за пасвячэнне. У Пісанні шмат гэтых тэкстаў, што Гасподзь узнагародзіць. Таму таксама тут такой ложнай сціпласці не трэба нам ствараць. Але Христос не ўдакладняе, якая дакладна гэта будзе ўзнагарода, таму мы дапускаем версіі пра ўзнагароду і ў гэтым жыцці, і ў будучым жыцці ў небе. Другі верш. «Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды, кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду». Цікавы момант пра трубы. Увогуле у нас, нават у свецкай мове, ужо гучыць, што не трубі. Табе нейкую інфармацыю гавораць, не трубі пра гэта. Гэта значыць, не распавядай іншым. Гэта ў тайне, не трэба, каб іншыя ведалі. Этот вобраз, такі евангельскі, он ужываецца ў свецкай мове. І, канешне, пан Езус не гаворыць даслоўна тут. Не ідзе гаворка ні пра якія трубы. Гэта адназначна пераносны сэнс. Хаця мне было цікава, калі даведаўся, што некаторыя даследчыкі Бібліі спрабавалі знайсці прыклады ці пацвярджэння таму, што фарысеі сапраўды трубілі. Ці ў Ізраілі, уявіць сабе, з трубой ідзе чалавек такі, жахнуў гэту трубу і капейкі свае кінуў. І тыя, хто шукаў доказаў гэтай версіі такой даслоўнай, нідзе гэтых доказаў так і не знайшлі. Это адназначна пераносны сэнс. Але ён нешта значыць, нешта Христос акцэнтуе гэтым пераносным сэнсам. Напэўна, тое, што увогуле цікава, што ў культуры габрэйскай і ў іхнай веры клопат пра абяздоленых людзей, праява міласэрнасці, яна была вельмі развітая. Стары запавет, і гэта не падобна да іншых рэлігій, гэтым ён быў адметны, стары запавет асаблівы націск клаў на клопат пра бедных. Цікава, што у Пісанні гучаць матывы, напрыклад, калі габрэі, жніво, час жніва ідзе, што яны не павінны жаць да самага краю поля. Яны павінны гэтыя космы, назовем это космы збожжа, пакідаць, таму што, магчыма, прыйдуць бедныя, альбо прыйдуць так званыя мігранты, вандроўнікі, і это для іх, каб яны нешта з'елі сабе, каб з голаду не памерлі. І такіх прадпісанняў там даволі было у старым запавеце. Напрыклад, калі нейкую гародніну збіраеш, то не падымай тое, што ўпала на зямлю. Калі ўсё гэта чытаў, памятаю, мне даволі міла это ўсё было чуць, таму што ў нас усё зусім па-іншаму. У нас усе добра ведаем, што калі мы, беларусы, капаем бульбу, мы яе перакапаем другі раз абавязкова, а часам нават і трэці, каб нічога не засталося.
Вось калі ўтрымацца логікі габрэяў, яны б ужо другі раз не капалі. Яны б ужо пакінулі гэта бедным. А ў нас вось усё сабраць, усё вот так вот, ну, цікавы такі момант. І таму, паколькі вось гэта было і ў культуры, і перш за ўсё ў законе Маісея, вось этот клопат пра бедных, пра бяздоленых, это вельмі выразна было прапісана. Там вельмі класныя словы ёсць. Калі Гасподь кажа, калі гэтыя бедныя, это так званыя мігранты, ці такія вось людзі, которые вандроўнікі, ці чужаземцы, ці ўдовы, ці сіроты, калі яны будуць клікаць аб справядлівасці да мяне, то я іх пачую. Калі ты вінаваты ў гэтых бедах, то я пачую іхны крык. То есть Гасподь так выразна у абарону бярэ вось гэтыя такія бяздоленыя кругі грамадства. Ну і таму для габрэяў это было нармальна, праяўленне такой міластыні. Вось. І, магчыма, таму фарысеям хацелася, раз это ў культуры было, людзі это цанілі, магчыма, таму ім хацелася паказацца, што вот яны так выконваюць закон Божы, што так яны праяўляюць там дабрыню і так далей. Ну і таму гаворка ідзе пра гэтыя трубы так званыя. Калі на гэтую, яшчэ далей мы чытаем, сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Недзе там пераклады будуць казаць, атрымалі сваю ўзнагароду. Ідзе размова пра ўзнагароду, канешне ж, у гэтым часе. І што гэта за ўзнагарода? Ім трэба прызнанне людзей. Ім трэба падкарміць свае амбіцыі. Ім трэба пашчакатаць вот, там, пыху сваю чалавечую. І калі яны атрымоўваюць гэтае прызнанне ад людзей, гэта і ёсць ужо, што ўзнагарода атрыманая. Ты ўжо задаволены сам з сабой, ты ўжо расплыўся такі, да, ну ўсё, чаго хацеў, таго дабіўся. Людзі ўбачылі, людзі пахвалілі, там людзі, які добры. Калі пра гэта разважаю, пра гэтую ўзнагароду, которую ўжо атрымліваюць, такую мілую гісторыю ўспамінаю, такую неадназначна. Канешне, да я стаўлюся, але нешта ў гэтым ёсць. Калі я выязджаў свой час, ужо сканчваў вучыцца ў Польшчы, і выязджаў, і моя аніматар і, ну, тады сяброўка, которая быў разам у аднове, у руху адновы. Это была наша такая дыяконія, служэнне, евангелізацыі. І яна, развітваючыся са мной, яна сказала: «Саша, ты ведаеш, як я табе ўдзячна за ўсе гэтыя годы. За ўсё, што мы разам перажывалі, рабілі, як Господу служылі, там, чым ты мне паслужыў». Яна кажа: «Ты ведаеш, як я табе ўдзячная. Але я не хачу табе больш нічога казаць, не хачу табе дзякаваць, таму што я хачу, каб цябе наш Отец Нябесны ўзнагародзіў. Калі я табе зараз пачну дзякаваць і хваліць цябе, то ты атрымаеш узнагароду ўжо тут, на зямлі. А я хачу, каб табе ўзнагародзіў наш Отец». І вельмі цікава. Канешне, логіка гэтая адназначна біблійная. Канешне ж, яна, гаворачы гэтае слова, адняслася менавіта да гэтага тэксту, да гэтай логікі. Ну, а цікава чаму? Таму што, ну, канешне ж, людзям трэба дзякаваць. Людзям трэба чуць словы ўдзячнасці. Гэта нармальная рэч. І думаю, Гасподь наш не супраць гэтага. Вось. І разам з тым я разумеў яе логіку. Да, вот. Это чалавек, который стараўся жыць па Пісанні, па Бібліі. Я разумеў яе логіку. Да. У мяне такія мешаныя пачуцці, што нібыта яна і правільна робіць, з другого боку, нібыта дзякаваць таксама трэба. Ну, але такі цікавы эпізод быў. І далей чытаем 3-4 верш. «Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе». Таксама гэта вобраз, гэта сімволіка. Што значыць левая рука не ведае, што робіць правая твая рука? Ну, канешне ж, правай рукой даецца міластыня, як правіла, ўсё-такі. Большасць людзей гэта, ну, праўша. І не чытаў, не чуў такіх нейкіх больш глыбокіх каментароў да гэтага вось менавіта эпізода пра левую і пра правую руку, што б я
як бы я схарактарызаваў гэты тэкст, як бы я скаментаваў яго. Міласціна – гэта праяўленне любві, перш за ўсё. Гэта нават не да канца рашэнне сацыяльнай праблемы. Гэта не да канца рашэнне глобальна крызісу нейкага. Многія асуджалі маці Тэрэзу з Калькуты, святую маці Тэрэзы, што яна, праяўляючы міласэрнасць так масава, адкрываючы ў Індыі, адкрываючы гэтыя ўсе дамы для бедных, абяздоленых людзей, што яна глобальна праблему беднасці і каставасці ў Індыі яна і блізка нават не рашыла. Многія за гэта крытыкавалі, што трэба такія, што там узровень быў не такі высокі, матэрыяльны, што там не было так шмат людзей з адукацыяй. Канешне ж, характар мышлення, напрыклад, немцаў, адразу цэлая структура, это грошы, это шпіталі, гэта апаратура нейкая. У маці Тэрэзы нічого такога не было. І за гэта яе крытыкавалі, на што яна часта адказвала, што гэта я ніколі не ставіла сабе мэты рашыць гэтую праблему. Магчыма, яна бачыла, што гэта ўвогуле нерэальна. Калі хто з вас, хто ведае Індыю, гэтая праблема каставасці, яна па сённяшні дзень не асоба там і вырашальная. Вось, это каставасць, это што ёсць вышэйшая каста, ніжэйшая, і ты амаль што не можаш перайсці з кругоў ніжэйшых, вось, у кругі вышэйшыя. Я гэтую тэму добра разумею, таму што я тую праблему каставасці бачу ў турме, ў калоніі. Той, хто як не прабывалі веруючыя, которые хадзілі, пастыры пратэстанцкія, вельмі радыкальныя людзі, як не прабывалі змяніць гэтую тэму каставасці, ім не атрымоўвалася. Што ёсць гэтыя групы, ёсць людзі так званыя абіжаныя, это ніжэйшыя касты, яны прыбіралі туалеты, з іх пастаянна здзекваліся. Ёсць мужыкі, на дзіву для мяне мужыкі, это тыя, хто сямейнага тыпу. Памятаю, як аднойчы прыйшлі такія зэкі, кажуць, Серёга наш мужиком стал. Я так аж прызадумаўся, як там мужиком стал. А ён, значыць, жаніўся. Будучы ў турме, ён жаніўся ось афіцыйна. І там блатныя, гэта катэгорыя такіх крымінальных ужо са сваёй так званай этыкай. І веруючыя, як не прабавалі змяніць гэтую сістэму, каб вось ніжэйшую касту, этую групу абіжаных, так званых, не прыніжалі, ніколі это не атрымоўвалася. І мне, таксама, который хадзіў у турму, мне трэба было это талераваць. Я не мог абіжаным падаваць рукі. Калі б я ламаў гэтае правіла, то іншыя бы баяліся б хадзіць на нашыя сустрэчы, і яны б, магчыма, са мной бы не здароваліся, і проста баяліся б хадзіць на малітвы, таму што, канешне ж, я быў бы праў, меў бы рацыю, каб падаў руку абіжаным, вось, але я пайду і буду далей жыць, а ім пасля жыць у этих калоніях далей. Дык это я вось разумею, што у турмах, это павінен быць хіба што такі вельмі моцны адміністрацыйны рэсурс, каб змяніць гэтую хворую схему. Вот так вот зверху, просто ламаючы яе на сілу. Дык это нават у турмах у нас у калоніях гэтая схема не зламаная. А што казаць вот пра такую Індыю? Где это пакаленнямі ў культуры і просто вось такая агромная тэрыторыя, агромная краіна, яна ўвесь час гэтым жыла, вось этой каставасцю. І маці Тэрэза, магчыма, это разумела. І яна разумела, што глобальна гэтую праблему не рашыш. Вот з гэтымі самымі ніжэйшымі, этой ніжэйшай касты, людзьмі, которые гінуць на вуліцах. І яна проста праяўляла для іх любоў так, як магла. Таму, вяртаюся да нашага тэксту, міластыня, перш за ўсё, это праяўленне любві. Гэта не рашэнне глобальна, это не пытанне, як рашыць глобальна праблему. Гэта праяўленне любві. І чаму я ў гэтай тэме навучыўся, многіх з людзей хвалюе, гэтае пытанне, зрэшты, добра хвалюе, добра, што хвалюе, даваць міластыню тым, хто стаіць працянутай рукой ці не, каля крамаў, каля святыняў і так далей. Мая пазіцыя такая, што у нас такой глобальнай беднасці, як некалі, яе ўжо няма. Таму тыя, хто просіць міластыні ў часы Хрыста, гэта не да канца тыя, хто просіць міластыні сёння.
ва ўсякім разе ў нашым беларускім асяроддзі. Вельмі часта сапраўды это будуць прасіць жулікі, альбо людзі лянівыя, альбо ў алкагалізме, которые прабываюць. І я да такіх вось, которые выпадкова з працянутай рукой стаяць так на вуліцы, вельмі насцярожана. Я даволі рэдка, прызнаюся, даваў ахвяру такім людзям міластыню. Як правіла, даваў ужо такім старэнькім людзям, старушкам, бабулькам, таму што ведаў, што ім часта не хапае лекі, камуналкі аплаціць ім складана за іхныя мізэрныя пенсіі. Ім неяк там давяраў, каго ўжо ведаў, так па тварах пазнаваў, нейкім чынам больш давяраў. А так выпадковым я з вялікім дыстансам. Милостыню, которую я проявлял до людей, это найчастей такие, которые приходили мне и слезные истории расповедали. У якія беды яны трапілі. І што магу сказаць? Таксама ў гэтых гісторыях поўна жулікаў. Таксама мяне пастаянна дурылі і дураць. І я зразумеў такую рэч, што часам ты нават падазраеш, што магчыма цябе дураць. Вялікая верагоднасць, тебе няма ўпэўненасці, вялікая верагоднасць, што магчыма цябе дураць. Ты не можаш праверыць. І ў такіх выпадках мне падаецца, што гэта не так страшна праявіць клопат пра чалавека, нават калі цябе надурылі. Проста рызыкнуць. Чарговы раз рызыкнуць. Калі 5 гісторый такіх будзе, што абяздоленыя просяць цябе помачы, і 4 разы цябе накалолі, надурылі, а 5-ы раз ўсё-такі это была праўдзівая гісторыя. Я лічу, што можна дазволіць, каб цябе 4 разы накалолі, каб усё-такі 5-ы раз райна памагчы чалавеку. І гэта будзе ў самую дзясятку. І вось это мой такі вопыт. Мяне вельмі часта дурылі. Я магу доўга расказваць гэтыя гісторыі. Каго мне не прыходзілася прымаць, пакуль я служыў у Воршы, у цэнтры касцёл, і там людзі ехалі вечна то ў Маскву, то ў Брэсты. Каго я толькі не прымаў тут. І мусульманаў так званых, і цыганаў, і арабаў, і розных у кавычках снайпераў, которые уцекалі нібыта ад ФСБ, і яны там людзей забівалі, цяпер скрываюцца ад правасуддзя, бо не хочуць гэтага рабіць. У кавычках, канешне, такія слёзныя гісторыі, там часам можна пасмяяцца. Мяне часта дурылі, сярод іх былі гісторыі ўсё-такі праўдзівыя. Я некалі зразумеў, для мяне это была навука, што калі ўключаць толькі логіку, навука Божая гэта была, я зразумеў, што калі ўключаць толькі логіку, то можна зрабіць сваё сэрца жорсткім і нікому ніколі не памагчы. І гэта лагічны разлік. Але думаю, што якраз такі Христос хоча нечага іншага. Ён хоча, каб мы больш праяўлялі спагаду, каб мы рызыкавалі, нават ведаючы, што цябе могуць падставіць, каб больш былі адкрытыя на праяўленне любві. Вось для мяне асабіста гэты тэкст азначае, што значыць, што няхай твая левая рука не ведае, што робіць правая. Так бы б я асабіста скаментаваў. Яшчэ да гэтай тэмы некалькі было такіх эпізодаў, цікава, што калі ты уже не ведаеш, цябе дураць ці не, і ты молішся, просіш Бога, Господі, пакажы, растлумач. У некаторых гісторыях Господь паказваў. У некаторых. Это не правіла. Я памятаю, калі я служыў яшчэ ў Мінску, і прыйшоў там да аднаго святара ў чырвоны касцёл, і прыйшлі людзі, там нейкая такая цэлая каманда, сям'я, там мама і сын, там яшчэ нехта, і расказвалі, як ім цяжка, якія там чаго не хапала. І гэты святар іх слухаў, а пасля кажа, добра, пойдзем, зараз тут одну справу трэба зрабіць. Я так думаю, цікава, куды ён ідзе. І мяне кліча, Александр, хадзі са мной. Мы ўсе пашлі, ў касцёл ідём. Ён стаў на каленях перад алтаром у чырвоным касцёле. Мне кажа, стань тут. Я таксама стаў. Гэтых людзей паставіў ён, яны не католікі былі, такія не касцёльныя, таксама іх паставіў на каленях. І ён кажа, мы зараз памолімся Господу. Я помню, так здзівіўся, людзі такія стаяць, пераглядваюцца. Ён кажа, як умееце, так памаліцеся.
за вашу праблему, каб Гасподзь яе рашыў. Мы стаялі, маліліся хвілін 20, можа паўгадзіны. Я сабе, ён сабе, людзі там нешта стаялі, аглядваліся. Пасля ён устаў і кажа ім: ведаеце, я вам, на жаль, нічым дапамагчы не магу. Магчыма, праз нейкі там час. Мне, шчыра кажучы, аж трошку непрыемна было. Думаю, так вот людзям галаву задурыць і, ў прынцыпе, не памагчы ім. І яны такія таксама надуліся па-свойму, пайшлі. І я ў яго пабыў, там паразмаўлялі мы, там нейкую гарбату папілі. Я пасля з Чырвонага касцёла ў Мінску, ішоў у катэдру, там нейкімі дварамі ішоў пешкі, это там не ведаю сколькі, можа якіх 2 кіламетры ісці. І от провід Божы, і я там у дварах сустрэў гэтых людзей. Ужо праз нейкі там даволі перыяд часу. Я ўбачыў, як яны няслі вялікія торбы, поўна ўсякіх рэчаў, харчоў, вялікія пакеты. Я не ведаю, ці нехта ім даў гэтыя грошы, ці сапраўды яны дурылі, ці не, ці яны так вот просто это стыль такі жыцця гэтых людзей. Але я зразумеў, што не выпадкова мне Гасподзь іх паказаў. Яны мяне не бачылі, я ўбачыў іх са спіны. Я зразумеў, што вот гэта і ёсць адказ на малітву, которая адбылася там перад алтаром паўгадзіны, которая трывала. Вот такі вот рэчы часам Гасподзь робіць. Другі, помню, такі яркі эпізод у 2 словах, калі чалавек адзін мне ўсё там тлумачыў, што ў яго вялікія праблемы, і між іншым тэлефон у яго не працуе, ён там не можа і аўдыё выслаць, і відэо выслаць, і так далей, і так далей. І пасля прыйшоў такі нечаканы эпізод, калі гэты тэлефон, часам яны маюць такую вредную прывычку, гэтыя тэлефоны, яны самі ўключаюцца, самі смс-ы нейкія высылаюць, самі, асабліва летам, калі нага нагрэўшаяся, вот у пілігрымкі, у кішэні ты трымаеш яго. У мяне много раз так было, што яны невядома каму высылаюць гэтыя тэлефоны, экран, сэнсар, невядома, дотык, цяпло. І яны высылаюць всякія смс-кі, паведамленні абы што. І вось гэтаму чалавеку, які мне доўга казаў, што ў яго няма тэлефона, што ён не працуе, ён нечайна вот так вот уключыўся і мне стаў высылаць відэо, хаця ён не павінен быў высылаць ніякіх відэо. І зноў жа ж не магу сказаць, ці чалавек мне ўвесь час дурыў, а можа за гэты час купіў тэлефон. Але мне здаецца, што это адказ Божы на тыя малітвы, которые я Господу занасіў. Так што, вот так вот часам Гасподзь робіць, калі мы яго просім, каб ён паказаў праўду нам. І тым не менш, нягледзячы на гэтую масу жулікаў, ўсё іх і больш, і сапраўды, мне здаецца, нашае грамадства не такое ўжо і беднае, каб людзі не змаглі рэальна выжыць. Вот так вот глобальна, конечно. Індывідуальна можна, на такія гісторыі нарвацца. Но вот так вот глобальна у нас няма тых бедных, которые былі ў пачатку 20-го стагоддзя, ці после вайны, ці ў часы Хрыста. Гэта не тое грамадства. І тым не менш, нягледзячы на ўсё гэта, сэрца сваё жорсткім зрабіць нельга. Вот я думаю, пра што нам хоча сказаць Христос. І яшчэ адзін момант, калі Езус кажа: не трубіце, калі робіце міластыні. І недаўна мы з вами разбіралі ў Евангеліі ад Матвея, дзе пан Езус кажа, што мы павінны быць святлом і не павінны скрываць сваёй веры. І вот як супаставіць гэтыя тэксты? З аднаго боку, рабі, будь сабой, не скрывай сваёй веры, а з іншага боку, скрывайце, не трубіце, каб іншыя не бачылі. Я думаю, тут пытанне акцэнтаў. Цікава, што увогуле гэтая тэма важная. Не проста інфармацыя, которую мы чуем, а важна пачуць трошку акцэнты, націскі. У размове з людзьмі часам важна пачуць акцэнты. То есть, што галоўнае, што на першае месца выходзіць. І тут розныя акцэнты, як па мне гучыць. Калі Христос кажа, што не скрывайце сваёй веры, акцэнт гучыць, будьце з сабой, не ціхарыцеся, будьце з сабой. У дадзеным выпадку, калі размова ідзе пра міластыню, тут іншы акцэнт гучыць.
тут гучыць акцэнт, што не карміце сваю пыху людскую, не карміце свае амбіцыі. Тут іншы акцэнт. Ну, так бы гэта скаментаваў. І улічваючы, што ўсё-такі Нагорная пропаведь даволі моцна гучыць тэма, дзе Езус паказвае сэрца, а не проста нейкія законы знешнія. Вот трэба правяраць сэрца, глядзець на меры сэрца, то нічога дзіўнага, што і гэтыя акцэнты таксама па-рознаму раскладваюцца. Вот все адно як не проста вот правіла паказваць сваю веру ці не паказваць, а трэба праверыць на мер сэрца. Табе сорамна паказваць сваю веру? О, значыць, трэба пасвяціць. Ламай свой сорам, ламай свой страх, будь праўдзівы, будь сабой. Это калі сорам і страх у тваім сэрцы. А калі жаданне амбіцый, славы людской, пыхі людской, о, тады лепей не, тады по-другому. Вот такія вот, тады ўсё становіцца зразумелым. Тады няма супярэчлівасцяў у гэтых тэкстах. Далей чытаем трошку ўжо другую практыку Христос нам прапаноўвае. Гэта 5 верш і далей. І калі молішся, не будь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды, кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. А твой Айцец, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І на гэтым спыняемся, гэта 6 верш. Далей ідзе малітва «Ойча наш», я яе хачу асобна разглядаць, таму трошку прыйдзецца нам перарваць. Верш, ці этот урывак, як бачым, вельмі падобны да тэмы міластыні. Таксама, у прынцыпе, нават тыя самыя фразы гучаць, тыя самыя матывы. Вось. Толькі што датычыць это цяпер малітвы ў дадзеным выпадку. І што дае, якія парады дае пан Езус? Зноў жа ж, не маліцеся на паказ, усё гэта падобна гучыць, Вот. Але пан Езус што кажа? Увайдзі у пакой свой. Ёсць такое паняцце, часта пратэстанты гэта ўжываюць, тайная комната. Класнае паняцце, мне оно падабалася. Вось якраз этот вобраз евангельскі, тайная комната. Гэта там, дзе ты адзін на адзін з Господам. І сказаў бы, не трэба, канешне, даслоўна гэта ўспрымаць, таму што слухачы Езуса, яны былі людзьмі беднымі. І нават падумаў, што ў іх пакояў сваіх не было. Часта гэтыя дамы, яны мелі толькі адзін пакой, но ўсе разам там жылі. Наступны пакой гэта ўжо быў хлеў. І сумесная сцяна, смежная, скажем так, яны в нейкім сэнсе дом нават атапліваўся ад хлева. То есть вот этот вот хлеў, ён быў цяплейшы, і людзі тут у гэтым доме такім там нейкім гліняным грэліся. І так што ў людзей не было сваіх пакояў. Это не нашыя часы, што дзеці маюць альбо нават там 2 дзіцёнкі і ў кожнага з іх свой пакойчык, альбо там 2 сястры, у нас вот з братам свой пакойчык быў, Хоць не сказаць, што мы там багатая сям'я, это нейкі такі сераднячок. Вось. І, думаю, габрэі, канешне ж, такога не мелі. І калі на тое пашло, Христос таксама не меў свайго пакою. Мы чуем, як ён моліцца, ён адыходзіць на гару, ён адыходзіць самотныя месцы, ён моліцца на пустыні, але не ў пакой. Таму даслоўна успрымаць гэтага не трэба, але, напэўна, які пасыл? Гэта тэма адасабнення. Зайсці ў свой пакой, вось у эту тайную комнату, гэта значыць застацца адзін на адзін з Айцом. Гэта значыць без помачы ўжо настаўнікаў, которые будуць вучыць цябе маліцца, без помачы інтэрнэта, без помачы малітоўнікаў, магчыма. Напэўна, без тэлефона, который тебе будзе адрываць, без інтэрнэта, который таксама нешта там пікаць будзе. Гэта значыць максімальна аддзяліся ад усяго, што будзе адводзіць тваю ўвагу. Калі я перажываў ігнацыянскія рэкалекцыі першы тыдзень, это для мяне было вельмі складана і цяжка. Я нават гэтага не разумеў. І святары, которые
давалі нам гэтыя ігнацыянскія практыкаванні, яны казалі, што не чытайце гэтых 8 дзён, так трываў гэты тыдзень ігнацыянскіх рэкалекцый, не чытайце ніякай літаратуры, ні пабожных кніжак, ні газет адназначна, не глядзіце ніякіх навінаў, не чытайце газет. Максімальна святое пісанне, і то нават не чытайце яго так многа, толькі канкрэтныя тэксты, которые датычаць тыдня, што вы перажываеце. І мне это было цяжкавата, таму што вот так вот засяродзіць увагу толькі на гэтых медытацыях і на гэтых фрагментах Бібліі в канкрэтным напрамку, это цяжка мне давалася. Мне вот хацелася ўжо ў нешта іншае ўлезці, у некую літаратуру, у кнігі, нават пабожныя. Вот. І гэта якраз-таки логіка тайнай комнаты. Конкретно не распыляй свою увагу, зайцом нябесным ты адзін на адзін. І цікава, заўважце, што пан Езус не гаворыць пра характар малітвы. Ён не гаворыць, ці ты павінен стаяць на каленях, якія малітвы павінен чытаць, а можа ўзносіць рукі, а можа праслаўленне, ці там павінен плакаць ты, каючыся, ці праслаўляць Бога кляскаючы ў далоні. 0 увагі на гэтую тэму. Ты сам гэта ўжо рашэ з Отцом Небесным, як ты будзеш маліцца. Вось. І эта логіка тайнай комнаты, назовем яе так, яна, канешне, класная. Вось. Многія людзі, жывучы ў гэтым гуле сучаснага свету, яны не могуць проста адключыць тэлефон, кінуць яго, забыцца. Пастаянна нешта дёргае, пастаянна нешта адрывае. Нейкія клопаты, абавязкі, тое забыўся. Это для сучаснага чалавека гэтая логіка адасабнення, это далёка не простая тэма, насамрэч. І такую параду дае нам наш Гасподзь, паказваючы характар малітвы. Як па мне, тайная комната, так званая, спокойно на природе может быть. Конечно, без телефона, без гула, где никто тебя дрывать не будет. И теперь третья практика. Пропускаем мы молитву «Ойче наш». И третья практика с 16 верша. «Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды, кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый свой твар, каб паказаць, што посціш не людзям, але айцу твайму, які ў таемнасці, а твой айцец, які бачыць патаемнае, аддасць табе». Зноў жа ж, не трэба нам нават быць і вялікімі біблістамі, даследчыкамі святога пісання, арыгіналу біблійнага, каб зразумець, што гэты тэксты вельмі падобны да таго, што Езус кажа пра малітву і пра міластыню. Таму я прапускаю малітву «Ойче наш», каб нам гэты характар той самы, у прынцыпе, улавіць. Тыя самыя словы, тая самая логіка, толькі зараз ужо ідзе размова пра пост. Што варта ўвагі, на што варта звярнуць увагу? Што Езус з аднаго боку кажа, крывадушнікі закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Вы так не рабіце, але адначасна Езус кажа, калі посціш, намасці галаву тваю і абмый твар твой. Намасці галаву алеем, як гэта рабілі габрэі, і абмый свой твар, каб паказаць, што посціш не людзям, а айцу твайму. Цікавы момант. Езус адмяняе знешнюю атрыбутыку паста, знешнія формы, і разам з тым не адмяняе. Дзіўная рэч, чаму такія знешнія практыкі нешта нібыта Езус забараняе і разам з тым пакідае знешнія практыкі паста надалей. Каментар чуў такі, што калі у адносінах пра міластыню, пра гэтыя трубы тут адназначна вобраз, то ўсё-такі пра пост тут не вобраз. Для габрэяў знешняя атрыбутыка паста яна была вельмі добра вядомая. У
В Старым Запавеце мы маем поўна гісторый, дзе апісваецца знешне, як людзі пасцяцца. Яны апранаюцца ў мешкавіну, яны там неяк разбухторваюць свае валасы, пасыпаюць галаву попелам. Карацей, знешне бачна, што яны пасцяцца. У Старым Запавеце поўна гэтага. Чаго варты вобраз Яна Хрысціцеля? Вярблюжая шкура, такі як бомж ванючы хадзіў гэты чалавек, да, не думайце, што это такія, вось хадзілі духамі, пахнулі такія людзі. Аскеты на пустынях это былі людзі абсалютна ванючыя. Да, это, бачылі ўсе, што это пасцяцца людзі, што жывуць у такой вось галечы. Ян Хрысціцель вось у этой вярблюжай шкуры, нямыты, нябрыты, і есць саранчу і мёд. Да, вось можам уявіць это карціну яўна неспрыемных. І гэтыя знешнія атрыбуты паста, пакуты для габрэяў былі добра вядомыя. Да, і Хрыстос гэта не адмяняе, бо яны ўсе гэтым жылі. Але зноў жа ж Хрыстос робіць акцэнт на сэрца. Правярай сэрца. Дзеля чаго ты гэта робіш? Для таго, каб паказаць людзям? Тады не. Тады зрывай свае знешнія атрыбуты. Калі не для гэтага, тады окей, няхай яны застануцца. Магчыма, для нас это ўжо не актуальна. Не бачыў, не чуў, каб хрысціяне вот так вот з пабожнасці, ужываючы тыя знешнія атрыбуты, вот так вот пасціліся. Нідзе такога не чуў. І што б я вам хацеў сказаць пра пасты? Некалькі думак увогуле проста пра пасты. Цікава, што для многіх ужо гэта такая тэма, нібыта такая трошку устарэлая. Не так шмат людзей, которые трымаюцца пастоў, не так шмат. Яшчэ больш нават людзей мабілізуе, каб пахудзець, фітнес. Это уже нават больш мабілізуе, нейкая такая аскеза спартыўная, назовём яе так. Але Хрыстос гаворыць як пра звычайную практыку, калі посціш. То есть это нармальная рэч была для людзей, што яны пасціліся. Яны ўсе пасціліся ў той ці іншай меры. Езус гаворыць пра абсалютна нармальную рэч, як штодзённасць нейкая. І, канешне ж, не трэба нам гуляцца, это заўсёды мяне злавала, раздражняла, калі людзі пачынаюць пытацца пра нейкія правілы. А можна так пасціцца, а не. А малачко можна, а яйкі можна, а мяска можна. Я ўпэўнены, што Гасподзь увогуле не ў гэтым. Ты сам, як дарослы чалавек, рашаеш, як табе пасціцца. Да, ёсць традыцыя ў нас у католікаў у пятніцу не есці мяса. Пепельная серада, вялікая пятніца не есці мяса. І то нават гэтая традыцыя па пятніцам пасціцца не ў кожных дзяржавах. Гэта нешта такое трошку дысцыплінарнае, каб нас мабілізавала, зрэшты неблагая практыка. Хаця не змагу сказаць, што я ў захапленні ад гэтай практыкі, таму што якраз такі людзі заганяюцца тады, а это мяса, не мяса. У Польшчы, напрыклад, скваркі не лічацца мясам. Мяне это здзіўляла, а ў нас лічацца. Плюс яшчэ праваслаўная логіку і малачка нельзя. Людзі тады баяцца, перажываюць за это. Як па мне здаецца, пост, который становится нейкай кулінарыяй, я думаю, што это Господу ў паміне не угодна. Яму это не падабаецца. Мне так выдаецца. Для Господа там важна ты вырашаеш, пост. Это твоє рашэнне. Калі ты рашыў не піць алкаголь, то ты не задавай сабе пытанне, я не ўжываю алкаголь. Нулёўку ўжываю, прызнаюся. Да. То я сам для сябе рашыў, што я нулёўку сабе дазваляю, піва безалкагольнае, ўсё астатняе не. Это я сам для сябе рашыў, што калі майму жалудку трэба алкаголь для таго, каб ён стаў варыць, проста ў межах леку нейкага глынуць, мяне сумленне ні грама не мучае. Гэта я сам сабе рашаю. Як дарослы чалавек і нясу адказнасць за свае пасты. Я думаю, это правільная схема. І гэтаму мы павінны вучыцца. Не заганяцца правіламі нейкімі, прынятымі ў народзе ці недзе там, суседзяў і так далей. Калі людзі ўсур'ёз пасцяцца, яны не павінны, па ідэі, глядзець на іншых, як іншыя это робяць.
Яны павінны праверыць намеры свайго сэрца, дзеля чаго я гэта раблю, і самі адказна рашыць. На што б я звяртаў увагу, это на нейкую мудрасць Божую і мудрасць нейкую чалавечую. Да. Канешне ж, пост нас заўсёды будзе каштаваць, ён лёгка не дасца. Але пост не павінен шкодзіць нашаму здароўю. Калі мы чытаем, што прарок Даніил пасціўся, Біблія нам кажа, што яны выглядалі таксама класна, як усе іншыя хлопцы. Ім гэта не зашкодзіла глобальна. Можа, яны адчувалі цяжар такого поста, але глобальна гэта ім не зашкодзіла. Я па сабе заўважыў, што калі, напрыклад, апошнім часам я пробаваў пасціцца, адмовіцца ад кавы, я заўважыў, што мне стала балець галава. Аказваецца, на жаль, арганізм прызвычаіўся да кавы. На жаль. Для мяне это пакуль што адкрытая тэма, што далей рабіць. Змяншаць дозы нейкія, але, магчыма, не поўнасцю адмаўляцца ад кавы. То есть это ўжо нейкая хімічная, такая прывязанасць, на жаль. Вось. Але я зразумеў, што, можа, это не надта правільна, што я адмаўляюся ад кавы, і мне ўжо трэція суткі баліць галава ўвечары, і ў выніку я павінен таблетку піць, ці ўначы нават спаць не магу. Я задаю сабе пытанне, ці мае такі пост сэнс. Да, вот так вот сябе, дзеля чаго. Да. Я думаю, што пасты павінны быць разумныя, мудрыя, па-божаму мудрыя. Яны павінны цябе каштаваць, але яны не так, што ты нібыта адно лечыш, другое калечыш. Да, яны не ў такім ключы павінны гэтыя пасты быць. Хаця, да, это цяжар павінен быць. Цікава заўважце, што распаўсюджана вось такіх радыкальных пастоў пост на хлебе і вадзе. Я б сказаў бы, не выпадкова на хлебе і вадзе. Я некалі умудраўся пасціцца без вады. Думаю, на што мне там тая вада? Просто нічого не буду есці. Вот цэлы дзень у пятніцу нічога абсалютна не есці. Мне гэта было нават не цяжка. Мае такія раннія годы, назовём так. Але я стаў заўважаць, што мне ўвечары баліць галава. І зноў я стаў прызадумвацца, што нешта неправільна. Ці трэба такі пост у выніку, што вот такія вось наступствы табе прыходзяць. І між іншым я зразумеў, што галава баліць. Арганізму ж трэба есці, да? Для яго это стрэс. Вада ўвогуле абсалютна неабходная для арганізма. І не выпадкова ёсць, што пасты ўсё-такі на хлебе і вадзе, як такія больш суровыя. І зноў жа ж хлеб. Наш хлеб, ён квашаны, ён кіслы, можна пашкодзіць жалудак. Той хлеб, который уживался в часы Христа, назовем это белый хлеб, это другий хлеб. Да? То есть это не заквашенное тесто. Не сильно там разбираюсь в кулинарии. Во всяком разе, напевно, это не наш кирпичик так званый, и не чорный хлеб там и так далее. Бо ад яго там, таких як я, дык напэўна яшчэ і жога будзе, калі нічога іншага не есці. Цікава ёсць, што з гэтымі пастамі, нават знайшоў гэты тэкст вам пачытаць, апостол Павел, хоць не ў кантэксце паста, але ўсё-такі. Апостол Павел піша да Тимофея, гэта першае пасланне да Тимофея, 5 раздзел, 23 верш. Адгэтуль не пі вады, але патроху ужывай віна з увагі на страўнік і твае частыя немачы. Это нормальная рэч. Апостол Павел кажа, не пашкодзь свайму здароўю. Не трэба такіх рэчаў, да. Вода часта ж, канешне, там не дыстылірованая была. З вадой у цёплых краінах часта вялікія праблемы, што яна там бактэрыі розныя, не вымерзаюць, не чысціцца гэтая вада. І Павел раіць Тимофею ўжываць віно, таму што это дезінфекцыя. Многія монахи сярэднявечча, аскеты, многія, которые пасціліся, яны варылі піва і віно ўжывалі для дезінфекцыі жалудка. Многія з іх замерзалі ў манастырах, і яны такім чынам грэліся. Канешне ж, заўсёды былі надужыванні, і выходзіла там да нейкага п'янства і алкагалізма, але чаму традыцыя, вот якраз такі ведае, манастычная, яны варылі розныя сарты, па сённяшні дзень ёсць брэндавыя півы ў Еўропе, которые там ужо каля 1000 гадоў маюць рэцэптуры нейкай. Таму што это рабілі монахі, яны так грэліся.
Яны ў гэтых сваіх пастах, у сваіх манастырах, яны мёрзлі. Яны такім чынам даганялі свой арганізм да нейкай там кандыцыі. І гэта не факт, што это там тэма алкагалізма. Святы Ігнацый сваім вучням, Ігнацый Лайола, таксама раіў ужываць віно, таму што гэта Іспанія, гэта гарачыя краіны, зноў жа там всякие бактэрыі і так далей. Это пра пост разумны. Это ўсё пра пост разумны. І што хочу яшчэ сказаць, што бачачы людзей розных, которые пасцяцца, я бачу, вось гэтыя хворыя, мяне заўсёды это раздражняла, этот культ кулінарыі. Гэта можна, гэта нельга, колькі працэнтаў жырнасці, і туды і сюды. Заўсёды такое, як усё адно не пра Господа. І я бачу розныя крайнасці паста, на жаль. Бачу, дзе людзі, не прымаючы саміх сябе, сваю цялеснасць, вось праз гэты пост яны проста сябе гнабілі яшчэ болей, са сваімі асабістымі праблемамі. Бачу, дзе людзі часам, маючы нейкія там нават хваробы псіхічныя, ў сур'ёзных пастах прабывалі, і гэта на іх усё-такі ўплывала. Там, дзе трэба было больш пра сваё цела задбаць, а людзі гнабілі яго яшчэ больш, і гэта ўсё-такі ўплывала. Таму я вельмі насцярожаны да гэтых асабліва радыкальных такіх пастоў. Я вельмі насцярожаны. Я ведаў аднаго святара, я вучыўся ў семінарыі, усе ведалі, што ён пасціцца даволі сурова па пятніцах, але таксама ўсе ведалі, што ў гэты дзень да яго не падыходзь, як правіла. Бо ён злы. Зрэшты, класны святар. Але ў гэты дзень ён не стрымліваўся са сваімі эмоцыямі, ён то там буркнець, то там гнеў на сябе праявіць. І таксама думаеш, трэба такі пост ці не. Такі, калі ты ў выніку такі. Это ў нейкім сэнсе часта гаворыць алкаголік, который перастае піць, ён становіцца вельмі гнеўным. Таму ў групах ананімных алкаголікаў яны прарабатваюць гнеў асабліва. Таму што сям'я з такім чалавекам ім цяжка пасля вытрываць. Ён перастаў піць, і ён стаўся злым. То есть ён не ведае, не спраўляецца сваімі эмоцыямі. Раней ему памагаў справіцца алкаголь. А цяпер он не ведае, што з гэтым зрабіць. І нешта падобнае бачу ў некаторых выпадках з пастом. Пытанне, ці это аж так трэба. У нейкім сэнсе, адно лечыш праведнасцю, такой пабожнасцю, а іншае калечыш. Это так трэба. І бачыў людзей, которые ідэалагічна пост успрымалі. Мяса не есці, вегетарыянства, альбо пачыналі так пасціцца, што ў выніку ўсе кругом станавіліся вінаватыя, таму што яны не пасцяцца, таму што яны не ўспрымаюць пастоў меджугорскіх, таму што яны тое. Упэўненыя, не трэба Господу такая ідэалогія. Гэта хворая. Гэта нездаровая. Таму хочацца падкрэсліваць, што это павінен быць разумны пост, у нейкай мудрасці Божай ўсё-такі. Што ён патрэбны адназначна. Увогуле, якая логіка поста? Што такое пост? Перш за ўсё, гэта ахвяра. Пан Езус кажа, што некаторых духаў можна ім выгнаць, іх супрацьстаяць дзеянню злым духам пастом і малітвай. Людзі складалі ў ахвяру нейкіх жывёлаў альбо грошы. Гэта цябе каштуе. Гэта ўмацаванне малітвы. Пост таксама ўмацаванне малітвы. Некаторыя тэмы рашаюцца пастом і малітвай. У дзеях апостальскіх мы некалькі разоў гэта сустракаем. Калі апосталы маліліся, Дух Святы сказаў, і пасціліся, Дух Святы сказаў, калі не памыляюся, прызначце Паўла і Барнабу да дзела, которое ім вызначыў. После поста і малітвы. Это некалькі разоў будзе. Перад важнымі справамі яны пасцяцца і маляцца. Это вельмі важная практыка. Але яна павінна быць разумнай, гэтая практыка. І неяк мы сябе да гэтага павінны неяк вучыць. Разумнай этой практыкай карыстацца. Адна роля поста – гэта такая форма ахвяры. Другая роля поста – гэта аскеза. Николай Бердяев, русский філосаф, некалі тлумачыў эту логіку аскетычную, навошта ўвогуле аскеза трэба. Гэта каб панаваць над сваімі людскімі похацямі.
Яны вынікаюць з граху першароднага. Гэта нашы эмоцыі, жаданні, похоці не толькі сексуальнасць, яны розныя. Вось. І для таго, каб быць чалавекам, который пануе над сваім жыццём, а не твае жаданні пануюць над табой, для гэтага трэба аскеза, для гэтага трэба ўмець сабе казаць «не». І пост тут будзе адным з відаў аскезы. Таму нават калі гэта не ўзмацненне ў малітве, а вот для таго, каб проста сябе трымаць у нейкіх рамках і практыкаваць сваю волю, гэта таксама мае сэнс. Ну, канешне ж, калі это чыста для пахудзення, пастом гэта не называйце. Карысная практыка, але ўсё-такі гэта не пост. Пост мае іншую, ўсё-такі рэлігійны матыў мае пост. І падсумоўваючы нашыя гэтыя 3 пункты, да якіх Христос запрашае, для габрэяў это было вельмі вядома, таму нават цяжка сказаць, ці запрашае, яны і так это ўсё рабілі. Проста ён каментуе гэтыя практыкі міластыні, малітвы і паста, што для іх характэрнае, што для іх супольнае, для гэтых тэкстаў. Па-першае, Езус кажа, не рабіце гэта на паказ. Па-другое, той, хто робіць на паказ, ужо атрымаў узнагароду ад людзей. Это характэрна для этих 3 пунктаў. Па-трэцяе, Айцец узнагародзіць. Гэтыя 3 пункты ва ўсіх 3 практыках гучаць. Калі разважаю на гэтую тэму, то вот думаю пра тое, што вельмі часта у такім харызматычным служэнні, у аднове харызматычнай, там, дзе моладзь, як шмат мы маем праблем з амбіцыямі. Якіх у нейкім сэнсе трэба навучыцца абуздаць, пагасіць гэтыя амбіцыі, пыху людскую, каб вот рэальна для Господа служыць. Не для славы чалавечай, не для таго, каб цябе заўважылі, зацанілі, не для таго, каб свае амбіцыі людскія пацешыць. Я бачу, што сапраўды там, дзе дары духоўныя праяўляюцца. Бачу, як часта музыкантам трэба праз эту амбіцыйнасць праходзіць. Вот, як і трэба ачышчаць свае намеры, ачышчаць сваё сэрца. В прынцыпе, Нагорная пропаведь, вот яна пра нешта такое глыбіннае. Да. Вот, як это важна вучыцца нам служыць Господу з чыстым сэрцам. І нават у гэтых пабожнасцях нашых, у малітвах, пастах і ў міластыні трэба это рабіць, вучыцца рабіць з чыстым сэрцам. Пахвалёны Езус Христос.